Я вельмі моцна люблю зіму, але ў тыя перыяды, калі нарэшце прыходзяць плюсавыя тэмпературы, знаходзіцца ў нашым горадзе часта бывае надзвычай некамфортна. Часта нават калі спрабуеш выйсці са свайго двара і дайсці да таго ж самага прыпынку, гэта ўсё нагадвае нейкую камп'ютарную гульню, гэткую аркаду ў стылі там Супер Марыо, калі трэба дзесьці пераскочыць, дзесьці ўтрымаць баланс і не заваліцца, прайсці скрозь снег, завалы, пясок, соль і нарэшце дабрацца да сваёй запаветнай мэты. Гомельскія камунальнікі на пытанне, чаму яны ў гэтым сезоне так кепска прыбіралі наш горад, адказвалі, што ім бракуе фінансавання, але мне здаецца, што вельмі часта прычына гэтага таксама проста ў вялізнай безгаспадарлівасці. Для мяне відавочна, што прыярытэт пры прыборцы нашага горада мусіць аддавацца тратуарам і тым месцам, дзе ходзяць у асноўным пешаходы. У нас жа ў асноўным імкнуцца ў першую чаргу прыбраць дарогі, а потым ужо па магчымасцях прайсціся адзін разок па тых месцах, дзе ходзяць людзі, і ўсё на гэтым. На маю думку, так быць не павінна. У нармалёвым горадзе ў першую чаргу мусяць прыбіраць тратуары, прычым рабіць гэта вельмі грунтоўна, асаблівую ўвагу надаваць пры гэтым тым жа перакрыжаванням, месцам пераходу дарогі. У нас вельмі часта там застаюцца вялізныя проста горы снегу, і потым ён пачынае таяць, і людзям часта даводзіцца пераскокваць і неяк перабірацца проста праз нейкі сапраўдны роў з вадой, даўжынёю часта ў метр, нават і два, выходзіць пры гэтым на аўтамабільную дарогу па-за межамі пешаходнага перахода. Так быць не павінна. У мяне, як у атэставанага экскурсавода гіда-перакладніка, ёсць шмат нараканняў наконт таго, што снег не прыбіраюць нават у цэнтры нашага горада. Часта ўздоўж дарог можна бачыць вялізныя такія чорныя горкі старога снегу, які расчысцілі калісьці дарогу, і так гэтыя горкі і застаюцца, туды забіваецца бруд, яны становяцца чорнымі, страшэннымі. Часта такія кучкі яшчэ і сабакі памячаюць, і ўсё гэта потым ляжыць тыднямі і не прыбіраецца ў цэнтры нашага горада. У мяне нават была такая сітуацыя, калі я вадзіў замежнага турыста па цэнтры нашага горада, распавядаў, які ён цудоўны, прыгожы, і вось мы спускаемся з плошчы Леніна, ідзем па праспекце. Я яму тлумачу, наколькі выкшталцоны і цікавы наш горад, а ён мне задае пытанне, чаму вы не здольны нават самыя прымітыўныя задачы вырашыць, чаму у вас вось гэтыя страшэнныя горкі ляжаць. Я не ведаў, што яму адказаць на гэта пытанне. Прычым у гэтым годзе вось гэтыя снежныя завалы, яны заставаліся ляжаць тыднямі нават на прыпынках грамадскага транспарту, значна ускладняючы працэс пасадкі і высадкі пасажыраў. Мне здаецца, што для ліквідацыі гэтых снежных завалаў, для прыборкі гораду гарадскому кіраўніцтву варта было прыглядзецца таксама і да невялічкіх трактароў, таму што ці іншых нейкіх механізмаў, якія ўжо даўно прыдуманы ў гэтым свеце, таму што выкарыстоўваць вялізныя трактары часта бывае нерацыйна, і яны часта паўсюль не могуць зрабіць сваю працу эфектыўна. Я перакананы, што такую тэхніку дакладна маглі б выпускаць нават нашы заводы. А нашы вадастокі, гэтая вечная іх праблема, калі з іх ліецца вада, калі ідзе дождж увесну альбо ўлетку, альбо вось талая вада ідзе ў зімовы перыяд, часта яшчэ замярзае, і трэба кожныя пару метраў пераскокваць праз гэтыя ручаі. І я перакананы, што нашы кіраўнікі, нашы камунальныя службы, наш аддзел архітэктуры даўно маглі б прынамсі ўвесці нейкае правіла, што на цэнтральных вуліцах, на тых месцах, дзе ходзіць шмат людзей, гэтыя вадастокі не мусяць выліваць ваду наўпрост на тратуары. У больш развітых грамадствах гэтае пытанне вырашалася тым, што вадасток вёў адразу ў каналізацыю. Такім чынам вада не трапляла пад ногі пешаходам. Файнае рашэнне, чаму б нам не зрабіць тое ж самае? Бо часта праз гэтыя вадастокі на ходніках утвараюцца проста велізарныя калюжыны, і абысці іх не бывае ніякай магчымасці. Такую сітуацыю я назіраў у прыватнасці і ў Новабеліцы, дзе я жыву, дзе была проста вялізная калюжына, і абысці яе было вельмі складана. Тое ж самае я назіраў і ў цэнтры горада, на вуліцы Інтэрнацыянальнай, напрыклад, дзе проста было міні-возера, і абыходзіць яго даводзілася пад тых самых брудных, жахлівых завалах. Прытым, што я яшчэ малады, я магу гэта зрабіць, а калі б там ішла нейкая маці з вазочкам і малым дзіцём, я не ўяўляю, як бы яны пераадолелі гэтую пераправу.
Таму яшчэ раз, уся вада, якая сцікае з дахаў нашых дамоў праз вось гэтыя састарэлыя вадасточныя трубы, яна мусіць трапляць адразу ў каналізацыю. Яна не павінна трапляць на ходнікі, па якіх перасоўваецца вельмі шмат людзей. Гэта ўсё невялічкія рашэнні, якія можна зрабіць. Ледзяшы таксама з'яўляюцца вялізнай праблемай. Я прынамсі чуў, што ў некаторых выпадках выкарыстоўваюць дахі з падагрэвам альбо адмысловую канструкцыю. У нас жа па старынцы наймаюць цэлыя брыгады, якія вымушаны ўручную ў 21 стагоддзі збіваць гэта ўсё, каб яно не трапіла нам на галовы. Што датычна прыватнага сектару, то я чуў, што ў нас раней дзейнічала нейкая пастанова аб тым, што жыхары мусілі самі даглядаць у пэўных памерах тэрыторыю каля сваіх дамоў. На жаль, яе адмянілі, бо было вельмі шмат нараканняў, шмат хто не прыбіраў, даводзілася выстаўляць штрафы, іх потым не плацілі, шмат хто скардзіўся, і ў выніку пастанову наогул адмянілі. Але гэта была не кепская ідэя. Я ведаю, што ў Нямецчыне, у якой я пэўны час жыў і знаходзіўся, жыхары дамоў дакладна мусяць даглядаць тэрыторыю каля іх. Дарэчы, я таксама супраць выкарыстання такой колькасці пяску ды солі ў зімовы перыяд, бо гэтая соль потым застаецца, утвараюцца такія белёсыя разводы, яна выпараецца, мы ў гэтым усім потым дыхаем. Яна часта застаецца на тых месцах, дзе пасаджаныя маладыя дрэвы, тая ж самая трава ад гэтага потым у весну і ўлетку вельмі кепска расце. І, канешне, тут можна было прынамсі рабіць рэальны інструктаж з дворнікамі, якія ёй карыстаюцца, каб яны хаця б рацыйна неяк это ўсё выкарыстоўвалі, бо часта на прыпынках і на тратуарах можна ўбачыць проста вялізныя жменькі солі і пяску, якія кідалі проста без усялякага дазавання. Канешне, можна сказаць, чаго мы наогул хочам. Мы жывем у вельмі незаможнай краіне, якая беднее ў нас на вачах. Але мне здаецца, што корань большасці гэтых праблемаў проста ў безгаспадарлівасці, а таксама ў пасіўнасці грамадзянаў. Нам з вамі трэба сачыць за тым, што адбываецца ў нашым горадзе, падаваць сігналы аб гэтым. У гэтым маглі б дапамагаць таксама і пэўныя сервісы, напрыклад, 115 бел. Але ў другім па велічыні горадзе Беларусі, у Гомелі, гэты сервіс у інтэрнэце пакуль што не працуе, ёсць толькі тэлефонная лінія і, безумоўна, гэта вялізная правіна гомельскіх уладаў. Зрабіце, каб 115 бел працаваў у інтэрнэце для Гомеля. Гэты горад наш, давайце не забывацца аб гэтым. Падзяліцеся сваім меркаваннем. Можа быць, я проста прафан, які нічога не разумею тым, як зрабіць наш горад больш прыгожым і чыстым. Можа, я нічога ў гэтым не разумею і насамрэч я дзесьці памыляюся. Чакаю вашых каментароў. Да сустрэчы.